Дырэктар музею ў Амане прывітаў Лукашэнку на беларускай мове. Той адказаў яму на расейскай. Добрая раніца. Взаимно. Нацыянальны музей султанату Лукашенка наведаў падчас афіцыйнага візіту ў Аман. За 30 гадоў знаходжання ва ўладзе Александр Лукашенко выступаў на беларускай мове лічаныя разы і абразліва выказваўся пра яе. Ён называў беларускую мову беднай і лічыць, што на ёй нельга нічога выказаць вялікага. Дырэктар нацыянальнага музею мае беларускія карані. Нарадзіўся Джамаль Аль-Мусаві ў Расіі, але ягоная маці родам з беларускай Рэчыцы. Па прафесіі шэйх-культуролях, валодае 5 мовамі, сярод іх расейская, арабская і персыцкая. Сам Джамаль Аль-Мусаві расказваў, што ягоныя беларускія карані паводле архіўных звестак сягаюць пачатку 18 стагоддзя. Ён таксама ганарыцца дзедам, які быў ветэранам Другой сусветнай вайны. Раней аманскі шэйх прызнаваўся, што ў Беларусі адчувае сябе як дома, а сумуе больш за ўсё па прыгажосці прыроды. Апошні раз Джамаль Аль-Мусаві прыязджаў у Беларусь у 19 годзе, прывозіў у Менск выставу са свайго музею.